Усім здароў. Сёння атрымаўся такі даволі позні стрым. Вяртаемся ў Макса Пэйна. Крышачку пастраляем. Не думаю, што сёння будзе доўгі нейкі стрым. Так, крыху адпачнём перад працоўным тыднем. Яшчэ раз усім здароў. Ну што, го ў гульню? Го ў Макса? Так. Макс мусіць з'явіцца на экране зараз. Працягваем з таго, на чым мы спыніліся папярэднім разам. Я ўжо нават не памятаю, што гэта было. Ага, мы высадзіліся недзе у нейкіх джунглях. Так цікава, ці нам адразу пачынаць страляць усіх запар, ці проста пакуль пабегаем, паглядзім. Looked like Passos had brought us to the right place. That was the chopper the Commando Sombra used to escape the nightclub attack. If Fabiana wasn't around here, then at least someone that knew where she was had to be. Так, ну я так разумею, нам сюды, хутчэй за ўсё. Я так і не навучыўся неяк нармальна пераскокваць перагароды. Божух, ну што? А мы доўга так будзем лецець? Here I was, some hopped-up gringo a long way from home, making trouble the only way I knew. As the weather worsened, I caught a glimpse of the rusted shells of previous lives that had been lived out here in this swampy shithole, and I wondered if I would end up the same way, or what would happen to that girl I was supposed to protect. Так, ну я так разумею, нам сюди. I had no idea what lay ahead, and as much as part of me would rather be anywhere else, I knew this is where I had to be. I felt responsible. I just had to fix the situation right here. Як пачалася гэта місія, мне стало цікава, ці спатрэбіцца нам некая зброя з глушителем. Бо ўсё ж здаецца, што нам не трэба тут падымаць нейкі гармідар. Але пераскокваць кожны раз мы будзем вось прыкладна вось так. Інакш я пакуль не ўмею. Ну, мы паспрабуем як мага цішэй. I couldn't understand them, but I didn't have to. Cheap hoods are the same from here to Timbuktu. The slab of meat on the boat was clearly the boss. Serrano, they called him. And it seemed that our suspicions were correct. Fabiana was here, somewhere further ahead. I had to find her quickly and quietly if possible. Last thing I wanted was a party of these clowns. Ці то ён сядзеў, ці то ён сапраўды такого невялікого росту. Стоп. Так, нам трэба іх забіць, я так думаю, правильно? Ай. Стоп. Так. So far, I'd managed to Я так keep a думаю, low трэба ўсё profile, a даволі bit out of ціха character рабіць. for a guy who's only comfortable with a bottle of whiskey or a gun in his hand. I kept moving toward the signs of life, rubbing them out as I went along. Ну-ка, ці будзе інтэрактыў? Збілі лямпачку.
Ніяке кіно I'd показувати. seen enough to know that Fabiana was at least alive, if not exactly well. Так, The не captors такое didn't кіно look я like they were quite сподівався the побачити. kind and gentle type. Ну ми їх зараз I had to нагнемось. find that room quickly. За такі справи. Виротимо дівчину. Dá um cigarro aí. Eu não tenho, pô. Tem sim, cara. Para de mentira. Vai se fuder, cara. Vai tomar no meio do cu. Eu vou te meter bala, hein. Vá se fuder, Так, я так pô. розумію, зараз Oi! Dani! треба буде Você вирватися. tá aí? Você tem um cigarro? Так. Я думав, це буде тише, чим то, що у нас зараз трималося. Так, Макс знову починає ніякі клоунади займатися. Макс, пригай. Де він? Так, ми їх... Здається, не трапили. Так. Треба криху призвичаються до керування. I didn't want to Я think вже about отвик. what would be happening on that video feed now. Just my own imminent cameo. Не хочеться користатися пейнкілером, але здається. Так, ну ми один знайшли, все добре. Навіть Just два. passed their sell by. Ну все, But I wasn't жить будем. picky. Та божухни. Так, все, побігли далі. Так, нам ніяка зброя тут інша не спотребиться, я сподіваюся, окрім пістолета з глушаком. I had to keep moving. I hoped that I'd find Fabiana sooner than later, if at all. Так, на что, забили? Что такое? Так, мы померли. Eu vou te dar um tiro! Як? Перша смерть. Цікаво, откуда ми почнемо зараз. Так. Невдалий врив. Знов. Так. Ну все, мы уже докладно померли. Могли бы худшее зробити. Так. Треба одразу. Та прыгай. Все? Всех? Всіх попали. Так, зараз хлопці ще прибігуть. Всі може взяти. Де калаш? Як підняти? На цю кришечку позбираємо. Ну все, стелс кончився. Що это? Ну, наш нечто більш цікаве. Так. На жаль, заскокувати я вмію тільки так. Хоч це і виглядає повна клоунада. Є ще ніхто? Так, він живий. Макс чомусь ти сьогодні більш повольно падає, чим звичайно. На що губляється більше часу. Не виглядає як це ефектно. Де хто? Ось пацук. Так, а гэтага мы не заўважылі, да? Так, зараз позбираем патронов. Где хто? Я занадто нечто повольно ляціць. Так, атрымалася? Не, ён жывы яшчэ. Думаю, больше не жывы. Ну слухайте, пакуль не дрэнна. Атрымоўваецца. Динамічна довольно. Так. У хлопца таксама калаш. Давай, доволі на калашах.
Ну и гвалт. Ну и жуда. І... Стелса не отрималося. Цікаво, ці тут увогуле магчыма по стелсу пройсці, как That was the увогуле, chair а that she had ніякай been held in. I had just missed them. тревоги не поднять. Так, это то самое место, где эта дзяршына сядзела. Але мы зараз нікога не бачым. Давайте поглядим, что можно знайсці. Может будет... Так, я знайшоў пейнкиллер. Так, мне не подобається, что She такое was on the move. открыты. If they'd finally decided to kill her, I Сяроддзе wasn't doing вакол anything нас. to persuade them otherwise. Кожны раз, калі пачынаецца касцэна, Макс дастае пісталет. Porra! Cala a boca, ninguém pode te ouvir, caralho! Часам гэта бывае не заўсёды зручна. Vou te pegar, é? Vou te pegar antes que eu boto uma bala na tua cabeça. There she was, right in front of me. The drunk fool in me wanted to make a play, Так, дзяўчыну мы знайшлі. but I had just about enough sense to know that I'd end up with Треба another dead спешаться. girl in my arms if I did. Não, velho, não. Глядишь, что? Falou, velho, eu não quero ele. Так, я могу... Aí, você vai jogar dinheiro no lixo, hein? Caralho, cara, tá virando uma cilada essa porra. Так, я нешта не тое зрабіў. О! Бляха, Макс перегородил с собою. Было б калі шчыра добра, калі б ён калаш дастаў нарэшце. Так, ты уже стався. Макс, перезаряжайся, пожалуйста. Так, ледь не загинули. Тихо. Все. Мне здаецца, я толькі што патраціў один пейнкиллер, які не трэба было скарыстоўваць. Ладно. Давайте поглядим, может, сверху. Зможем знайсці яшчэ один. Так, это на выход уже? Так. Зноў знайшлі некую золотую Serrano had зброю. taken Fabiana Я так through the разумею, гэта garage нейкі door. калектаблс у гэтай I had to гульні. find a way to open it. Ну я думаю, хутчэй за ўсё я шмат дзе гэта прапускаў, таму наўрад ці у нас атрымаецца сабраць. Так, найс, знайшлі пейнкиллер. Таму наўрад ці у нас атрымаецца знайсці ўсё, што патрэбна для гэтых залатых зброй. А цяпер зарадзімся адразу. І пісталет таксама. Ну ўсё, пайшлі на ўрыв. The coke in the air wasn't doing anything to sharpen my thinking. Так, а што трэба Was there a націскаць? switch in that room? Так, Макс скажа, што я тут нешта не націснуў, відаць. Так? I opened the door to the next Добре, што circle Макс of this подсказал, low бы. red hell. Я б зараз блукаў бы, шукаў бы, дзе што націснуць. Блін, ну мы пакуль тут швэндаліся. Дзяўчыну ўжо хутчэй за ўсё ўвялі кудысьці далёка. Так, новыя злодзеі прыбеглі. Так, бачу хлопцаў. Зверху, здаецца, нікога. Не, ёсць усё ж. Нет, живы. Ты не помер. Там граната? Так. Откуль? Где? А. Так. Пакуль не дрэнна. Некая These were the схема. floor plans to the nightclub. Seemed to Mr. Serrano like to be prepared,
proper little Я пакуль Boy не Scout. зусім разумею вось гэтыя ўлікі, які мы час ад часу знаходзім, на што яны ўплываюць. Ці неяк гэта можа зменіць сюжэт? Ці гэта хутчэй за ўсё проста, каб нейкую дадатковую інфармацыю нам паказаць? Пакуль не зусім зразумела. Так, у нас есть два выйсця. Альбо зверху, альбо знизу, так? Давайте праз верх спробуем. Так. Где яшчэ хлопцы? Ай-яй. Здорово. Хлопчуки. Ховаетеся? Мы вас усіх знойдем. Ну, ўзровень мне пакуль падабаецца. Я так разумею, там яшчэ наперадзе будзе, вядома, перашкоды нейкія. Але пакуль, прынамсі, даволі весела. Так, полежим пакуль. Там яшчэ нават два. Фух. Все, всіх по паре? Так, ззаду бягуть. Бягуть і гранати кидають. Це нейкая новая кінематографічная лухта, яку нам зараз показали. Такую я ранее не бачив. Так, мені здається, ми позбирали патронов. Можна рушить наперед. Так, мы все еще в Бразилии. Откуль мы по сутности и починали. Неяк занадто тихо. Так, достань, каля ласка, автомат. Радуе, што на гэтым узроўні хапае пэйнкілеру. Нікі пакуль не зусім разумею, куды бежаць. Malaria tablets might have been more useful out there. Но мы так подзапасліся. There they were. I had the feeling I'd been running one step behind ever since I got to this country. Я, до речі, на першым стріме по Максу зрабіў такую здагадку, што, магчыма, пасля першых двух гульняў Макс пачаў працаваць, відаць, нешта накшталт целаахоўнікам. Бо гэта шмат чаго тлумачыла, бо не зусім было зразумела, як ён так трапляў у нейкія клубы, бо гэта ўсё асяроддзе для яго было такое не зусім звычайнае. Ай-яй-яй-яй-яй. Стоп, адкуль? Так, гэтых хлопцоў забілі. Это мы так зрабілі, што... Что лодка теперь по колу ездить. Так, хлопцы, подходите сами. То я покуль не зусім... все, бачу. Бачу, откуль вы пойдете, але все одно идите сами. Слухайте, это М-ка? Ну-ка, давайте поспробуем нечто новое. Бляха, ну гэта что ты такое заварыў? Так я не зразумею, што адбываецца. Гэта мы гінулі па крысе. О, не, ну што, зноў? Да боже.
Так, откуда... Я памятаю, что там один з'явится. Только не памятаю, откуда он будет выбегать. Кушай за все. Ага. Окей. Так, мы что, знову загинули? Нас ваншотнули? Чого вони стріляють? Що це за зброя така люта? Так. Справа номер 3. Окей. Ну я не ведаю. Здається, ХП у нас достатково. Добок, ми... Поки не розумію причину, що ми так гинем хутко. Ми ж тим більше ніяким броніком. Давай. Так, забили мараков. Там я ще один застався, це що? Ніщо собі. Так. Это М. Давайте я ще раз все ж спробуем. Скористаться ею. Только в этом разом будем криху больше. Осторожными. Я так разумею, не прицел так само есть. Бляха. Як мы выявили, Макс Пейн не умеет плавать. Я все кожен раз хочу натиснуть Shift, кап бегче худшей, и забываю, что тут на Shift уключается bullet time. И я нават не упевнений, чи тут есть увогуле спринт. Я зрозумів. Короче, коли у нас застається не шмат ХП, віддать нам дається нейкий апошній шанець перемогчи ворога нашого. І коли ми поспіваємо, то може ми навіть застаємося в живих. Так, короче, я покину при собі М-ку, не М-ку, а калаш. М-ку подимати не буду. Мені що поки не вельми отримовується. Так, давайте так. По одному попробуем их разобрать. Так. Як я не трапив того хлопця? Я не просто ніяк так... Так, -2. Покуль не дренно. Давайте покуль не будем користатися буллет таймом. Так, я выжил все. Один застався. Где он? Ага, ваш. Все? Так, давайте попробуем дать М-ки. М-ці ще один шанец. Ай-яй-яй, я навіть не заважу, що у нас ХП нормально засталося. Ведаеце што? Што гэта за прыцэл? Блях, як гэтым карыстацца? Я вяртаюся за калашом. Я іх лухту зрабіў. Дзе мой калаш? Побегну. Стоп, а можа есть М-ка, але без прыцэлу? Ну-ка. Вот. Давайте с гэтым паспрабуем. Так, я спадзяюсь, у нас недзе тут зараз подзахавае, бо не хочется зноў гэта ўсё праходзіць. Так, стоп. А куды нам далей? Дороги, никуда.
Дякую, что пришла. Ты что глядишь? Нет, только не в воду, только не в воду. Бляха, нет. Я давно тут, я ведаю. Так. Ага. Ты где так сковался? Он живый. Так. Снова этой мараки. Гэтым разом у нас не оклепе атрымалася. Так. Один готов. Другі так само. Ай-яй-яй-яй. Бляха, что это было? Так, стоп. Мне здесь сзаду стреляют? Я не могу... А. Ай-яй-яй. Стоп, я живый, тишь? Я живый. Только не в аду. Тихо. Макс, спокойно. Живи, крыласка. Хлопец пригожий помер. Бляха, я все заўсёды забываю скарыстацца вось гэтымі бачонкамі, якія выбухоўваюць. Так, гэта нам спатрэбіцца. Больш нічога тут няма. Ой. Амаль што ўвесь пейнкілер, які мы пазбіралі, мы зараз і страцім. Так, чую хлопца. Ага. 3, 4. Так, минус 1, минус другие. Так, где он? Так, кировцы готовы. Ну, тут экшен такие зараз, конечно. Напружено. Не зрозумел? Ага. Пацук. Засел. Шакал нас. Не, з М-ки, до речі, не благо стріляється. Как бы не расходовали дарма электричность. Нечто, мне здається, нам не дадут себе выратовать. Мы все не поспеваем, да не поспеваем. Но мы не поспели. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, ну не хвалюйтесь, маг живым. Маг живы, а вось дзяўчыну мы не выратавалі. Цікава, гэта таму, што я нешта павольна рабіў? Ці я... Не, я думаю, що ў любым выпадку нельга было выратаваць. Я не разумею, а чаму гэты напарнік наш з намі не побач быў увесь час? Хаця з іншага боку я нас па сутнасці зараз забярэ, калі б ён пашоў з намі. У нас не было магчымасці так хутка. А, зараз пагоня будзе, я так разумею. Ага. Так, гэта не канец, гэта толькі пачатак. Так, ну гэта уже пачаўся такі тыповы рок-стар. Все ж прыўнесла... Бляха, гэта не... Все ж прыўнесла нешта сваё Rockstar пасля таго, як
права на гульню шліёй. Пасос, до речі, це ім'я нашого напарника. Так. Все добре? Сподіваюся, що... Так, так, дівчину ми вже бачимо. Клішира так хутко розвивається подія, не поспів зрозуміти, де що. Ай-яй-яй-яй-яй. Так. Бляха. Так, нам тільки наперед треба глядеть, не забывать. Бляха, у нас от лодки майже вже нічого не зосталося. Так. У меня что отчувание, что мы зафейлили этот край. Но в Сомали уже битая лодка. Так, добре. Я так розумію, ми в будь-якому випадку би зараз в таку ситуацію трапили. Так, я нечто не поспів зробити. Бляха. Ну... Я ніяк не потлум... Не потлумачу. Я так думаю, нам... Справді розбили лодку. Ну я... Лодка чомусь наша сама ніяк підхилилася. Я просто не роз... Да хлопці, да харе кидаться. Ой-ой-ой, минус пас. Ну, и он сам виноват. А, боже мой. Так, я думаю, теперь самый момент користаться этими бочками с выбуховкой. У меня уже такое отчувание, что мы навод не перезаряжаемся. Вы не как пулеметцы, что ли? Где кто? Где кто? Бляха, сховался. You could do it. Very cool. Hey, you see that? Shit, look out, more! Я мені так керування віддаю до всього, що ти навіть не поспіваєш почати прицелюватися. Я не ведаю, правда, як, але у нас чомусь відновилося купе у лодці. Я як быццам бы і не супер. Просто мне гэты процесс не зусім зразумелы. Так, что такое? Hey, that's them. We're back. А, боже. I'm sure they missed us. Добре, что в нашем пулемете шмат патронов. Так, далей нам не проехать. То бок не проплыть. Но у Пасоса есть інший план. Я нічого не бачу праз гэты туман. А, бачыце што? Патронаў-то глядаецца праўды бясконцая колькасць. Але тут ёсць, ну, перагрэў. Цікава. Багна нейкая. Узровень багна. Класіка ў гульнях.
Типа, ну тут такое некое освятление. Некое такое вельми неприемно. И я ничего не бачу. Кто, откуда. Tourist office should get a load of this. Man, they know all about it. Shows a different campaign. The place was crawling. Мы дали How many рады. guys they got? How many poor kids want nice sneakers? It ain't hard to hire. Hey, we're on them again. See Fabian? Move up on them. All right. I'll get us a little closer. Цікаво, скільки я ще можу Who's зробити. in? Just give me a second. Так, тут треба ніяк дзявшин не тратити. We're not coming this close to let her go. I'm afraid this shit's gonna come down to more than willpower. Стоп. Who's in? Боже. Gonna hit the pier. Так. Так, зараз дадуть пошмалять, я упевнений. Ні, ну без гэтага ніяк. Рабатці. Бляха, я не заважу, што гэта яна была. Так, дзяўчыну больш не забіваем. Так, треба запомнить, хто з їх. Ага, що я бачу, я тепер. Так, ну ми не усіх поспіли забити. Мені здається, я зафейлился. Passos. Try it, man. Shit. Я, здається, не поспів забити for a всіх. second time. Another habit I didn't want or need. It's close. We almost had her. Damn. I don't think we ever had much of a chance. Ага. No one told us they had an entire goddamn army. I don't think anybody knew. Цікаво. Здається, тут справді є ніяке розсвітлення. Yeah. It's all crazy, pal. Ті все, що у нас не було тут можливості Thought I всіх left all забити. this shit behind. Ну, виглядає так, нібито я Easy просто gig, був you said. занадто повольно. What a fool I was to get involved in this madness. Цікаво. Які хлопці сумні. Так, это у гэты момент Макс Пейн вырашыць пагаліцца і застацца без валасоў. П'е. Ды ладно, ты... Ну што, ну так атрымалася, блин. Прабач, Макс. Некі ён сумны занадта. Так, у Макса гости. Get up, bro. Max. Макс, глядзі, вон твой напарнік не сумуе. Come on. Get up, you big bastard. Come on. Ну тут сидіць, закидваецца півам, віскі You don't look up. і нейкай нясмачнай ежай. Just give me a second, will you? Really not feeling too good. Hey, Max, what is it with you and interior design? You really know how to give a place a great lived-in feel, huh? This is beautiful. Fuck off with the fucking wisecracks. Really, I'm not in the mood. Okay, sorry, bro. The boss wants to see Напарнік us. не вельмі Let's go, ацаніў come месца, on. дзе мы жывем. Take your time, man. Fucking unbelievable. Jesus. Я спадзяюся, Макс хоць душ прыме. А, не, ему нормально. Ну добре. Oh, give me a second. I'm not feeling so good.
Bom dia. Вітаю. Тільки не кажите, що Ela estava aí. ніяка перестрілка почнеться Claro que sim. аж ну E o тут. senhor bem pontual, Tudo não? bem. You fucking pair of clowns! Виявляється, I'm кільки sorry, тут sir. шкла. We risked our lives several times over trying to save. Кільки шкла буде I битися. know. I just wish I knew Так, what was почекайте. happening and why. Yes. Мені Well, how's it in здається. for our family? I mean, just because we are Лепус, rich and здоровки. happy, Обращайся, у мене is that нечто a good reason to hate us? чомусь I чат do не a lot of good in обновлявся. this town. A lot. This is hell for me. As I told you yesterday, when I get Fabiana back, I think I will move us to Miami or Geneva. Ну, It feels раз не like nothing пам'ятаєш, good can тоді come from living in заставайся, Sao гляди. Paulo right now. I hope you're not giving up on our city, Senor Branco. Сподіваюся, буде цікаво. Listen, we will catch the man. You have my word on that. Listen to Mr. Becker, brother. Yes, these are Короче, нам tough times, потрібно but we have been through знайти, it before. Like when father died. Father had a heart attack visiting a brothel. Не то дзяўчыну, не то дашку вось гэтага хлопца. Яна была This is different. захопленая. This is the Emperor. Well, she's not dead. Maybe we'll be lucky and get her back safe soon. Ось та, I до can речі, almost яка, guarantee ну it. там на фотоздимку If you do as I на столі. Maybe. Доброго тоді пригляду, brother. Лепус. For your wife. Дякую, що завітав. I know this has been tough on you. Здоровки, Мабука, здоровки. Things will get better. For all of us. Як бачиш, ми тут Marcelo, знову Passos, вернулися in my helicopter. у This way. Макса Sure. після Mr. Outer Becker, Worlds. Senhor? Let us give you a ride. Bom. Até logo, Senhor Branco. Знову And екшен, may I say, всі стріляють, you всі would be літають. best served se contratar The profissionais. Wire? E não А esses amadores що pés це de за chinelo. серіал? Я нічого клішера не пам'ятаю Goodbye, назву. Mr. Becker. Até logo, Senhor Branco. І ці ёсць ён, до речі, на беларускай. I had so many plans. Бо Max. разглядіце, значить, нешта ну, такое We цікаве, all. я так розумію. I was born into great fortune. Sometimes it feels like I have done nothing apart from being a Meow, rich meow. man Meow, in meow. a poor country. The men I talk to, they only see money. Now my wife. I am not naive. She does not love me for my body. Well, despite your good fortune, Ми you're still a літерально decent тут, man. коротше, некалькі хвілін тому у нас не атрымалася I don't know. выратаваць дашку, Try to хаця be. мы былі вельмі блізка. But maybe I'm just another rich Мы не fool. паспелі забіць усіх, The rest of my friends. на жаль. Com licença. Tem uma ligação para o senhor, um policial chamado Senhor da Silva. Diga que eu ligo mais tarde. Sim. Another bent cop wanting a pension contribution. Do you think a pile of shit Так, feels це правда popular шкода. because І it's я ось так і не surrounded by зрозумів, flies? ці тут ёсць нейкае разветвленне ў сюжэце. Бо мне літаральна здавалася, што там mess. сапраўды можна было яе выратаваць. Так што просто гэта я быў настолькі павольным. Meu Deus! Так, ну все. Хлопче, у тебе тут прыгожае зданне, у якім шмат шкла. O sistema de segurança Можеш foi забыцца desativado. пра сваё You шкло. see that? We got men entering the building. Про The office прослуховку won't lock наркаў down. у Балтіморі. Posso? Claro que pode. 5 сезонів. Добре, добре. Добре. It's not working. There's a way to reboot the system. If I can get to the server room, I should be able to Ага, get everything оригінальний back online. сервер. Strange. You Окей. pay a couple $1 million. Буду you відати. expect to Дякую. push a button to be able to make all your problems go away. All I got was some useless junk and a bit of false confidence. I'm done, Max. Sir, let us handle this. You stay in your office, lock yourself in. Do not answer the door unless you know it's me. Let's go. I should be able to override the system if I could just get to the server room. What's going on? Nothing Ви to worry about. поховалися Everything's усі? fine. Get down behind the Сховайтесь, desk. будь Now, ласка. both of you. Так. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Так мы живы? Так мы выжили. Пачакайце, вельмі важная справа. А як я його не заўважыў. Ну прабачце, тут просто ну, немагчыма не стрымацца, каб не разбіць ім усё шкло у гэтым памяшканні. А мы, дарэчы,
ўсё ж апошнім часам неяк у серыялах любім больш глядзець менавіта на беларускам альбо з беларускімі субтытрамі. Por que não posso ficar aqui com você debaixo da mesa? Я, на жаль, мне складана чытаць на ангельскай мове шмат. Я разумею, што, напрыклад, у гэтай гуле тут шмат даводзіцца чытаць, но з іншага боку тут экшн, тут гэтае чытво, яно не настолькі важна. Хлопцы, пачакай. Я яшчэ не ўсё шкло разбіў. Ладно, давайте просто пробяжымся. Так, стоп. Зноў гэты баг. Хлопче, чакай, я іду. Гэта так, на всякий выпадок. Ну так, дарэчы, так, ёсць некаторыя серыялы, вось як, напрыклад, той же The Last of Us. Што мне падабалася ім, гэта тое, што мы першапачаткова, наколькі я памятаю, глядзелі менавіта з англійскімі сабамі. Гэта тое, што там вельмі простыя дыялогі. Такія, там няма складанай лексікі. Абсолютно. І, даволі просто чытаць. Агушка не падабаецца на беларускай? Шкада. Я так просто уже настолькі прызвычаюся, мне просто нават складана глядзець кіно з іншай агушкай. Наконт шкла. Можа быць. Вось, напрыклад, вось гэтае, это тое, што ты сказаў, яно так не рассыпаецца. Беларуская агушка толькі з кампа? Што ты маеш на ўвазе? У сэнсе? Просто мы ўвогуле амаль, ніколі з кампа не глядзім, мы амаль заўсёды глядзім толькі з тэлефонаў. Мы просто настолькі ўжо прызвычаіліся. Так, нашмат прасцей. Просто бярэш з сабой тэлефон куды заўгодна, сядзіш, ды глядзіш. Я не разумею, чаму гэты хлопец з намі ідзе? Гэта ж небяспечна. Right-wing paramilitary chumps protecting whoever paid the most. I guess that made them more like me than I cared to admit. Словы руху вуснаў. Я, можа, на маленькіх экранах не заўважаю, хутчэй за ўсё нават, такія мелкія дэталі. Так, давайте... Так, я не ўсіх паспеў забраць. Не, мы даволі рэдка на такіх вялікіх экранах нешта глядзім. На OLED. У нас тут стаіць нейкі тэлевізор у кватэры, якую мы арендуем. Але мы карыстаемся прыкладна, я не ведаю, раз на месяц, мне здаецца. У арыгінале кожны персонаж свой голас. Так, але часам бывае даволі добра падабраныя персонажы агушцы, персонажы агушкі, што нават, здаецца, нібыта, як і прызвычайваюся, нібы гэта сапраўдныя галаса герояў. Я не вельмі люблю фільмы, дзе толькі два галасы, напрыклад, агушкі, бо літаральна ўсё змешваецца ў кашу. Але што датычыцца беларускай, ўжо лепей так, чым нічога. Мабука, вось мы, дарэчы, прыкладна вось так і робім. У нас і менавіта тэлевізор, як, тэлеканалы, мы рэдка ўключаем. А вось калі нам сапраўды хочацца паглядзець... Ай-яй-яй-яй, які ўрыў. Які нам сапраўды хочацца паглядзець некае кіно з гэтага тэлевізора, то мы падлучаем камп'ютар і тым самым глядзім. Ай-яй-яй! Адкуль? Так, мы живые. Мы живые?
Так ми покуль полежим? Занадто напружену ситуацію. Так, де долежалися. Ми так само лягли пригожо. Прыгай, Макс. Там граната. Громадознавство? Це те, що ти зараз виконуєш? У сенсі домашка? Бляха, що відбувається знову? Так, мені здається, хлопці з однольковими тварами. Или я не осуждаю. Такие годы были. У меня вышло в 2011. До речі, ось гэты... Нішто собі. До речі, ось гэты... Ну все, у нас не засталося пенкілерів. Ось гэты рухавічок, рокстаровський. Ну от не ведаю, може так і називається, Rockstar Engine. Ці як він там. Ён вельмі пасуе для Макса Пейна. Бо тут патрэбная менавіта такая фізіка. Ну, как што вось з усімі вось гэтымі падзеннямі. Яно вельмі добра пасуе. Ну, яно, ну, як быццам адчуваецца ў некаторых момантах, як старыя гульні першыя две часткі. Так, что я хотел взять? Давайте что-нибудь больше цікавое возьмем. Например, вось гэта. Ці ёсць у нас патроны для яе? Зараз побегаем. Патрэбна нешта такое, што хутчэй будзе забіраць хлопцаў. Так. Нам куды? Так, я памятаю, што тут хлопец гэты хаваецца. You gonna be able to fix this or what? In a few minutes, eh? I should be able to reboot the system, get all the components back online. What about Bronco's office? That's all I care about. You should be able to lock us down, eh? If this works. Whatever you're doing, do it quick. I'm gonna make a Айтишник, sweep of the видать. building and Ну. get back to Rodrigo's. Я, правда, не разумею, што ён тут спрабуе зараз. Нека спрабуе там вылечыць па IP. А мне, дарэчы, вось скакаць менавіта я... Мне настолькі даспадобаў, і мне і першых двух частках гэта вельмі падабалася. Тут скокаць гэта самы кайф. Тут кожны файт хочацца скакаць. Дарэчы, заўважылі, што яны зрабілі? Гэта каб мы ім шкло не разбівалі. Так, я так разумею, замест мабукі за прыладу села нейкая котка. Так, Макс, дастань, калі ласка, вось гэта. Max! Your guy's working on the security system now, sir. It just came on. Okay, good, then lock yourself Ну, down. бачиш, вось мне, наприклад, ну, мне супер по кайфу. Яно мне якраз нагадує перші дві частки, а я там завсёды ім карыстаўся. Я ведаю, што не ўсе, хто праходзіў першыя две, ну, часто любіў карыстацца буллет-таймом. Некаторыя просто бяжалі і стралялі. Так, котка, мы табе паверылі, што ты мабука. Канешне, канешне. А дзе выхад-то? Я не зразумеў. Нам сюды? Так, стоп. Гэта туалет, але нам спатрэбілася узяць пейнкілер, бо у нас аніводнага не засталося. Знайшлі зноў нейкія улікі. Rodrigo, Victor, and Marcelo, educated at rich kid finishing schools all over Europe. No wonder they had the common touch. Так. Окей. Не, стоп. Не, все правильно. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну что за свиньи? Poor girl was dead. Shot through the head by some hero fighting the rich one lonely secretary at a time. Мы их усіх знайдем.
Едьте сюда. Так, дайте пошмалять. Ну Джебус, а ты кажешь, погляди, что отбывается на экране. Ты кажешь, скоки тебе не подобаются. Прыгай! Давай, скотч. Ніщо собі. Куркю їх потрібно висаджувати. Так, достань зброю іншою, коли ласка. Так, і не де... Ага. Фу. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, у хлопців некий добрий аргумент супроть мене. Блядь, это что за Вьетнам пошелся? Так, мы поспели его. Ой-ой-ой. Тихо. Так. Так, коли ласка, помри. Едить ён жорсткі. Так, почекайте, дайте я прочитаю, что вы там написали. Что это за гук? Вы чуєте гэта? Гэта Макс Пейн робіць? Вороги скакаць за паволі час не умеюць. Дык гэта ж і самы кайф у гэтым. Стральба ад бядра. Ух ты, дысбаланс. Ды добра. Так куды мы стралять-то? Я не разумею. Так, ён прысеў. Ведаеце што? Ну, а вы кажаце дысбаланс. По-моему, дысбаланс зараз адбываецца. Ёптыць. Это, блин. Там я разумею, што страляць, відаць, трэба ў тое месца, якое чырвоным падсвечваецца. Але я просто не разумею, колькі трэба высадзіць. Так, гэтым разам атрымалася. Хаця, магчыма, нам просто гульня ўжо пачынае дапамагаць. Што мы зашмат доўга іх разбіралі. Ну і гвалт. Якая жуда. It looked like we had seen the worst of it. The elevator would take me back up to Rodrigo's office where we could wait the rest of it Поляжем out. крыху, упэўнімся, што больш ніхто не прыйдзе. Так, я магу падабраць вось гэта? Але мне здаецца, патрона ў нас на гэта не будзе. Так? Добра, тады давайте ўсё ж вернемся да гэтай зброі. Ну, Last of Us не гуляў, і я, калі шчыра, нішто сабе мы назбіралі. І калі шчыра, нават не пэўны, што аднойчы згуляю. Вось я зараз, дарэчы, паспрабаваў пашмаляць у ногі, але мне здаецца, гэта ўвогуле нічога не давала. І адзінае месца, якое мне дазволіла забіць яго, гэта галава. Хаця на галаве ў яго нешта было. Нейкая каструля. Стоп, а нядаўна выходзіла, гэта першая частка была, так? Rodrigo, it's Max. Open up. Can you hear me? Eu já tentei. Senor Branco, open up. Дзяўчына, хавайся. I'm gonna try to get in there from the roof. You find the security guard and get the hell out of here. Yes. I knew there was another way in upstairs for the helipad. The little luxury runaround that kept the rich looking down on the poor literally as well as metaphorically. Так. Rodrigo. Так, мы гэтага Rodrigo. хлопца шукаем, з якім мы размаўлялі, так? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну так, на абцасах, я так разумею, на працу так ходзіш. Of course he was dead.
Clean, one shot, a professional job. I began to look for clues. Я так розумію, тут таки був дрес-код. Добре, видиш, що, мабука, добре, що Макс Пейн не на абцасах. Хотя, може, це було б і не так уже дренно. Someone in this building was trying to keep things low key. But then why had everyone else Хто веде, що буде у 4-й часті? Ось та дівчина, яку нам треба вирятувати. Fabiana. Even if the man who employed me was dead. Так, Макс навіть тут ніяк знайшов бутилку. Ніякі звичздольність. Ну що таке? Ну що за алкаш? Ти клепі бутилку бо викинув, а не рамку з фотоздимками знайшов. Так. Той факт, що Макс алкаш його зараз вирятувала. Так, ну знову класика. Взровень з огнем. Цікаво, був хоч один Макс Пейн, де не було взровня з огнем. Perfect. If I wasn't immolated, I was gonna get crushed to death. Look at me. I've been contracted to protect two people. One was being held in some hole. The other was sitting at his desk with a bullet in his head. And the company that had its logo on my paycheck was melting on top of my head. Ти кажи ми, як і всіх знайдемо. There's no way one bomb could have done all this. Unless the place was made of gasoline. This whole joint must have been rigged. Стоп. The kid hadn't made it. Fuck. I had to make this corpse-looting coward pay. И он супер из Getting нас his был, gun правильно? was more than just expediency. Я... Что? Это что за механика такая? Я такого не памятаю, такого ранее не было. Куда бежать? Не-не... Мне ніяк не хочеться тут прыгать, бо я малю певна, що я вляшу. Ого. Господарство, що відбувається? Так, Макс, осторожно. Електричество. Не регуляция за электричностью. Так, стоп. Нам сюда? Тихо, стреляй! Макс, стреляй! Что ты робишь? Despite his manners, I'd done him a favor. This didn't look like a room where Rodrigo closed multi-million-dollar deals. It looked like a fiery hellhole. Мне чомусь гэта крыху нагадвае. Може пам'ятаєте саму апошню місію GTA San Andreas, так тут все ніяк так більш серйозно. Неякі обгорели тіла. Так, я його бачив. Так, ну він не хоче виходити. Ідемо до його самі, ага. Надренно. Далі раду. Так, нам сюди, правильно? Ось я би сюди пригнув. Ось мені здається, це логічно. Стоп. А що зробити-то треба? Ай-яй-яй, а що далі? Так. Що таке? Так, почалося QTE. Я навіть не одразу зауважив. А боже.
Ай-яй-яй. Не, тут нельзя предметы брать. Тут можна, ну, часом нешта нібито як дослідувати. Типу як неякі уліки. Але на гэтым усё. Калі зараз... Ну, добре. Хочу сказать, что коли зараз нехто выбежит, я навіть не заважу таким дымом. Так, Макс кряхтить, нехто яшчэ кряхтить. Ай-яй-яй-яй-яй. Блин, жорсткая гульня, калі шчыра. Ось такой жуды не было в першых двух частках. Hey! Why? Why Rodrigo Bronco? Why? What? Why did you come to kill Rodrigo Bronco? We came to kill you! Because of what you did to us! You killed so many of us! What reason did this poor bastard have to lie? He would be dead from shock or loss of blood in half an hour, even if I didn't leave him there to burn. Позабивали, позахопливали праз нас? Бо хотели добраться менавіта до нас? Fabiana Bronco, where is she? La Comando Sombra got her. Up the hill. Then it was up the hill for me, I guess, where the gang held sway. I had to try to figure out who was using these angry paramilitary clowns as some kind of front to kill Rodrigo. Я навіть не ведаю, як просто знову ж коментувати те, що на екрані відбувається. Тут зараз буває стільки жорсткості. Одна справа, коли ти з пістолетом пригаєш і скокаєш, і забиваєш усіх, ну тут часом такі речі показують. I was a mess. У який момент Макс Пейн прибере волоси з голови? Fabiana was held hostage. Коли гэта здариться? I had no idea who was behind any of this. Він же мусить бути лисим у гэтай частці. I felt like a fool. I was a sweaty, gray-haired mess. Так, Максима... This place, well, this place was Я gonna подумав, що kill me Максима гэта too. зараз відбудеться, I але could відать see ні. that now. I decided that I was gonna die sober, not drunk. At least then I would see who shot me. Я здивлений, як він ввогуле на ногах стоїть. Він літерально п'є, бігає, стріляє, It was time вертається, to take п'є. back control from whoever was out to get me. And if I didn't flush them out, Віделіць, я так розумію, йому потрібен тільки як когось забити на рості, він їсть їжу. it was the only hope I had. I knew I wasn't thinking straight. I'd been drinking and popping painkillers for years. I had a liver like a French goose and skin like red leather. А ні, все ж так. Розвітуємося з волосами. Well, так може ліпі було до Барбера, Макс? In fact, it wasn't much Чого? good at all. Perfect? Лишиш? А, ні, wasn't perfect. Так. Тут я погоджуся. At least I was facing in the right direction. Тільки, бляха, аби як це зробив? На Максі все загоюється, як на собаці. Так. Aló. Hello, Victor. Max? Max, you're alive? Of course I'm alive. Ага. We did not know this. We are lost, Max. Our brother was Нешта мне everything to us. адчування, што вось гэтыя хлопцы датычныя да ўсяго, што адбываецца. Both of you. Бачылі, як яны занерваваліся, калі Макс патэлефанаваў? But I was tricked. What happened, Max? I don't know. Some guys from the Crush of Prado came into the building downstairs, so Хаця, можа, мне while проста me and the падаецца. security guard were dealing with them,
An assassin must have come in and executed your brother. At least that's how I think it happened. No, you killed him, Porra. You killed my brother. What are you talking about? I understand you're upset, but please, why the hell would I do that? To get his money, to take his money. How am I getting his money, Marcelo? Please, До речі, як вам кашуля Макса work my Пейна? ass off for your family. Стильово? I saved your life twice, or more. Right now I'm going to get Fabiana. Where is she? Where is Fabiana, eh? She's in a place called Nova Esperanza. How do you know this, Max? One of the Crotcher Praetor told me just before he died. Я так розумію, це наш наступний пункт назначення. Our family is being torn apart. Так, починаємо на неким даху. Здесь что это? А, это, видать, некие фазенды бразильские. So I guess I was finally about to go and experience the other side of Sao Paulo firsthand. The bit people try to ignore, the unpleasant memory they try to obliterate with cocktails and helicopters and parties and lines of blow, like rich fools the world over. I was a day off the sauce for the first time in years and knew I was due a hangover sent direct from Mother Nature. Только, Макс, не давайте мячик, насколько я памятаю, он ненавидит футбол. I had no idea where the hell I was gonna go, so I decided to head straight for the street party that seemed to be raging. Either that or some other fool had gotten there before me and now was being ritually sacrificed. I've had better ideas, but then I've also had worse ones, like accepting this job in the first place. Это не дивно выглядит, он просто ходит за людьми. E aí, gringo? Get lost, kid. Eu me amarro nos States. Você precisa de ajuda, senhor? Speak English? Aham, Так, falo Макс не sim, разумеет sem португальский. problema. Need to know if you ever seen this girl, Fabiana. Come here for a second. Look at her. I know lots of girls. Sexy. Come on, come on. This way. Where are you going? Wait a minute. Down there? Isso. Так, хлопець не так нас зрозумів. Здається, відео бордель. This way. Come on. Тихо, это пастка. At least I had found myself a tour guide. Блин, ну так смешно выглядает. Их так кашули. Так. Все? The way I see it, there's two types of people. Those who spend their lives trying to build a future, and those who spend their lives trying to rebuild the past. For too long, I've been stuck in between, hidden in the dark. What was I really doing walking in there with my bad haircut and ridiculous shirt? Was I there to make something right? Or was I just using a messed up situation to indulge myself? Grasp desperate delusion of control. Maybe the two went hand in hand more than I cared to admit. А можно долучиться ніяк? Ô, papai, eu vim devolver o seu sorriso favela. Я хочу побачить, як танцює Макс Пейн. I had stumbled into some kind of street party. This was the kind of reality Americans paid top dollar to see. Slums had become tourist attractions, places where yuppies could gawk at the endless spirit of the poor from the inside of their bulletproof buses. I felt dumb and exposed. I missed the booze. Not that it mattered. Sober or drunk, I was hardly undercover. I stood out in this place like a streetwalker in a monastery. Так и не стреляйте, тут же люди. Continua andando, caralho!
Que porra é essa que Так, você еще tá добре, fazendo нас aqui? отвели просто в іншее Você место. sai entrando aqui assim? Anda, anda, vai pra lá. Сподіваюся, ніхто не O que пострадає. você tá fazendo aqui? Eu tô te perguntando. Eu te chamei aqui, porra. Easy, pal, easy. Ah, então. Você é americano de merda. Look, I didn't mean any offense. Я так розумію, вже хутко Não почнеться. te matar, seu americano burro. Desculpa, amigo. Так, Por favor. Passa. Окуляри ти дарма забрав. Viado. Я б не зловив Макса Пейна. Pega o dinheiro dele. Ah, relojão, hein? Стоп, Passa что? aqui. Не, ничего не почнется? Dá logo. Dá Нас logo. просто обрабовали? И все? Puta. Valeu, mano. Bem-vindo à favela Nova Esperança. Ну супер, я еще по голове All дали. things considered, I was gonna have to look on this as a good outcome. I was deep in gang territory. These kids were raised hating clowns like me. Middle-income ass kickers who protected the Бляха, rich by отпинали джеда. shooting kids like them. Ну супер. Что за молодежь пошла? First day off the Малость sauce, ничего and не somehow таю. I'd still ended up in the gutter. Ну пойдем шукать, выйти отсюда. Блин, все ж хочется доведаться, як бегать. Что там натискать? Так, стоп. Спокойно. O que você faria se você tivesse com ele? Cara, vamos lá, vamos lá. Ладно, будем вот так повольно ходить. If there was one thing I'd learned since I'd been here, it was that Brazilians came out of the womb kicking a ball. And for kids like these, was their one legal Ніяк покуль chance to кришечку take it дивно out of виглядає, я here. не розумію, Que isso, é a coisa mais simples. Vai lá, mostra. куди ми йдемо. Desculpa, olá. Fala inglês. I'm a little lost. Perdido? Onde, Хлопці, estou? пердіду чи ні? No lugar errado, rapá. No comprende. I need a phone, a telephone. Bora. Publico. Зараз Макса Пейна знову відпінають. Well, they weren't gonna help me. And who could blame them? I was a dumb American in a place where dumb Americans were less popular than the Так, clap. ні, як з декором If I на was його gonna find my гляділи. way out of this mess, I was on my own. Заруїнили, блін, тут люди відпочивали. It looked like there was a bar up ahead. The irony was not lost on me. I figured sobriety was no use to me dead. Passo baseado. Ih, não é tua vez não. Виглядає passa доволі aí. пригоже, але Ai, просто que você ніяк mandou так Aí, ela não tá mais незвичайно De jeito nenhum. для Макса Пейна. O que esse cara quer? Aí, bela camisa, hein? Não Це, мені perdeu здається, a увогуле перш... А, гэта така, ведаеце што, гэта альтэрнатыва вот тым снам, які бачыў Макс Пейн у першых двух частках. Там і таксама просто туды-сюды хадзілі, нешта шукалі выйсце. Цяпер гэта просто адбываецца наяве. А не ў нейкіх лабірынтах гаўна, як было ў першай і другой частцы. Ô, sai de cima de mim, meu. Ô. Правда, там прынамсі гэта мела нейкі сэнс. Ну, Макс Пейн праз смерць сваіх блізкіх сніў такія дзіўныя сны. А тут просто п'яны стары Макс Пейн швэндаецца па бразільскіх фазендах. I Пакуль hoped што this падаецца classy так, looking нібыта establishment без would have a усялякай phone so I мэты. could call Passos. Either that or a gun so I could shoot myself and save these kids the bother. Hey, that telephone? Telefone, vai lá no fundo, ó. Segue em frente. When you're stuck in a foreign country and you don't know the words for reverse charges, and you're in some lonely skin joint in the middle of some poor slum, having just had every last cent robbed from you, and you call yourself a bodyguard, then you know you're a loser. Здаецца, они крыху зацягнулі з гэтым момантам. Do I know you? I don't think so. Look, if you're gonna shoot me, make it quick, I'm a little busy. If I was going to shoot you, I wouldn't waste a beer. Wait, come on. I'm trying to dry out a bit, so just a soda, please. Так, знайшли нейкая сябрука, які ведае Guaraná pra ele. ангельскую мову. Bem gelado. Так, спакуха. Макс, не глядзі ў гэты бок. Мы ўсё ж на твічы. Interesting haircut, by the way. Meant to tell you that. Yeah, well, Wilson da Silva. Very good to meet you. Так, але я не буду шмат надаваць увагі таму, што адбываецца там Forgive на me if I заднім promise плане. never to employ Я you as my скіпну гэтую bodyguard. сцэну. You did a great job watching after Rodrigo Bronco. fuck you.
You were set up? Ну харе. Bet your ass I was. Now, let me ask you something. Have you ever seen this guy? Sejano. Yep. He's a real sweetheart. Yeah, he sure put his gang out of business. But don't worry, those guys, they're a small fry. This is the guy I'm interested in. Neves. Необходимое место собрали для того, как это обмерковывать. Milo Hego. They work for this vigilante group, Crasha Preto. Yeah, I know him. Well, they're very popular with right-wing politicians, like Victor Branco. Now, you see, many years ago, he helped clear some villages on a bit of land Rodrigo Branco wanted to develop. Rodrigo Branco? Yes, he did some very bad things. Anyway, have you ever seen... Мне просто что не подобается, я не уверен, что это добрая будет информация на Твиче. Я смотрю, как это все будет информация гульня. You know, I wanted to Никто не будет investigate that, слушать. but I got an order to blame it on some local street kids instead. Tell me, what happened there? Это не соправдный идет. Simply went to Это hand over some пиксели. cash to this guy's clowns for a Гульня. ransom exchange. When this guy's clowns jumped us and they shot everybody. Apart from you and your boy Passos. That's right. We had to shoot our way out of there. They let you go. Так можно It's же a little свести на weird right рейс? now, but I know that Victor Branco is involved in all this. I just don't know how or why. And I know that the UFE are involved in all this as well, but I just don't know how or why. And you know what's gonna happen? The moment is gonna come along when I put all these pieces together, and at that moment, someone is gonna come along and put a bullet in my head. Anyway, listen. I think you might want this. Давай, пистолет, мы уже пойдем. I'll need it. And if it's Fabiana Branco you've come looking for, I think she's up the hill. So why don't you just go get her? I don't know. I'm a cop. I mean, I'll fight corruption. I'll stand up to the rich and dumb, but if I go up that hill right now, I'll be dead in 3 minutes or less. Это пока что самая долгая Maybe you сцена за too, всех. Max. You're in the jungle now. So it appears. If you survive the next hour, let's speak. Все, You можем help мести? Мстите, Клелас. And I'm gonna do what I can to help you. Good luck. I didn't know what to make of what this guy had just told me. What was true and what was just someone else's convenient bullshit. Then some less than friendly locals came in and found me in the wrong mood to party. Ну все. Зараз почнеться. Пістолет нам дали. Дрянні хлопці прийшли. Hey, gringo! Дайте постріляти. Tá fazendo aí? No comprende. Leave me alone. Так, ні, гэта і не зразумеюць. Você tem alguma coisa pra mim? Do you got something for me? For you? Tell you what I got. I got a gun, and if anybody thinks they're gonna take it from me, they'd be dead wrong. Так. Так, там один хлопець заслонив. Такой... Так. Может. Яны так затягнулись в эту сцену. Як Макс сложился. Что я даже подрихтоваться не поспел. Так что у них есть? Не буду подбирать какой револьвер. One vice at a time. Так, я знайшов пенкілер. Это добро. Так, наш сябр автомат Калашникова. Так, ніхто ворвався. Так, знайшли ще одну частку золотої зброї. Хто тут? Нікого не бачу. Але голоси чув. Блін, хлопці вийшли, блін. Тільки я прильот. Так, я бачив, там ще один. Не у туалет сидить.
Головную девчину не забить. Так, но мы не будем глядеть в ейный бок. Я так спину оп-оп, позбираю патроны и пойду далее. It was Monday afternoon, and I'd already been thrown out of a party, gone to a strip club, дали and got максимость into a походить и bar fight. пострелять. This latest midlife crisis was certainly ticking all the boxes. Так, нам снова вниз. Було б добре знайти тих хлопців, які у нас годинник отжали. І вернути його назад. Чого ми ховаємося? Макс, давай заб'ємо. Foda-se! Isso aí já era, não vale a pena não. Tá certo. Тик, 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 тирик, тик. The fireworks display was clearly in my honor, making sure everyone knew to roll out the red carpet for their surprise Я guest. так розумію, зараз почнеться полювання на Макса Пейна. Макс, достань, коли ласка, автомат. Ну все. I was walking into another not-so-welcome party. Бляха, не напужало то, що зараз в окна відчинились. This was clearly their turf, and I just shot up Я their так favorite skin поглядываю joint. по боках. Parada aí, porra! Eu vou meter bala na sua cabeça! Куди я свалився? Макс, похухай. Почекай со скоками. Так, як піднятися наверх? Так я не бачу от пуль. Тепер бачу. Там є ще один сховався. У кустах, але я його не бачу. Блін, мені не подобається, що у нас зовсім не засталося ХП, і вони вот на ХП інкілера. Так і він вижив. І тут є ще один зверху. Ага. Почекайте хвилиночку. Почекайте хвилиночку. Дайте мне крыласка. И... Одну хвилинку. Одну хвилиночку. Так, усё, я вертаюся. Вертаємося до Макса Пейна. Так. Черговий хлопець прийшов. Бляха, ну у нас уже зовсім ХП не засталося. А, ось. Боже. Я чув, що там ніхто є ще біжить, але не розумів, де він. Блін, ну хоч один би дали пейнкілер. Так, ну все. Ну гэта чакалось. Листик этот мусило здарыцца. А не, да вы серьезно. Знову почалися гэты клоунские максовые скоки побач з кожнай сцяною і плотом. Так, я вже так крыху памятаю, де хто стоїть. Так. Памятать я памятаю, или я не надто трапный. Все, под куль.
Так, все. Ну, гэтым разом крышачку лепим. Там хлопец неяк так болюче стреляет. Что, снова с самого початку? Блин. Ника складанное место. Что отбывается? Так, ну мы уже турки пошли, у нас уже не засталось ХП в огуле. Не трапите. Боже мой. Чему так напружено? Так, сверху, памятую. Отдых возьмем. Тактичное отступление. Клеваска, дайте автосейв, негде тут. Не хочу гэты момент знову проходить. Так, гэта хто? Я ледь не забіў нейкага жыхара мясцового. Куды нам далі? Відаць униз. Так, ты... Так, я спадзяюся, тут недзе быў автосейв. Да бляха. Здається, поки що саме складане місце за всю гульню. Ти помри. Откуда ты взялся? Так, давайте сами вбегайте. Где наступный? Всех покладывать. Так, униз. Блин, я не памятаю откуда. Так, давайте сховаемся. Где кто? Где кто? Так, -1. Бляха, не. Тут чему не дать тут недзе автосейв? Бляха. Ну супер. Так, я навіть не пам'ятаю, що є некий сенс далі протягувати. Ну снизу осталось ХП в огуле. Блин, ну хоть один бы был в бэмкилле. Так, а где еще один? Так, я памятаю, что тут недзе был еще один. Так, давайте их этим разом. Просто ховаемся. Нехай сами подходят. Ну так. По одному будем спробовать забрать. Так, их живые. Так, один готовый. Так, посраться. Где еще один? У нас патроны скончились? Ну супер. Это клоунада почалась. Боже к нам. Все? Клеваска. Не выходите больше. Не-не-не. Доводится быть неимоверно засероженным. Клеваска, дайте хоть один пейнкиллер. Найс, на ресте. Супер.
Так, у нас патроны уже на все зараз кончатся. Слухайте, можно взять нечто еще? Где я башил только что? Так, стоп. На это у нас крыху больше патронов. Да откуда? Как я сделал? Так, музыка скончилась. Напруженная музыка скончилась, это значит... Мы дали рады. I was getting nowhere fast. The cold turkey was messing with me, like I was looking through another man's eyes. I needed to focus. I could hear a woman screaming. I thought I'd found Fabiana, but instead I'd stumbled across some testosterone fest. A bunch of young punks with guns killing time the only way they knew how. Nova Esperanza wasn't exactly a dinner and movie kind of place. I recognized the hood that jumped me earlier. I was trying to decide whether to crash this party or turn back, when my natural grace and finesse made the decision for me. Макс, бляха, ну ты малышина. Ну что собой? Так вы всех поспели покласть? Я мушу отзначить, это было вельми эффектно. Ну, взявся. Так, я когось знизу не попал. Давайте возьмем калаш. Где только что его башил? З калашом засюди ніяк себе. Упевнено, в этой гульні можна почуватися. Откуль? Ззаду? Не бачу. Блін, які жорсткі узровні пішли. Так. Знайшли самую важную речь. Откуль? Так, нас забили. Так, Макс прилег відпочивати. Ай-яй-яй! Я так само так лечу. Так. Да боже ты. Кто еще? Так, засталось 19 патронов на калаш. Все, хлопцы, вы скончились? Так, засталось... Бляха! Тихо! Боже! Хвилиночку, литости, колебаска. Так, не справа, я так розумію, ще. Так? Снизу был весь этот час. Некий подсук, блин. Так, не, это уровень без литости. Тут такие жесткие аутосейвы. Так это опошно? Бляха, этим разом. Если я трималася його розібрати. Ну так прыгай давай. Я ж торопі. Так, мы не собрали, я так разумею. Венкиллер.
Ты где? Кто? Так, теперь я памятаю. Один снизу. Так, и один сверху. Готово. Где ты там? Козел. Так. В наступной позе. Снова вверх. Так, стоп. Ты живый. Ты... До речі, нам далі гэтую самую ачивку, про яку я казав. За то, що ми шмат шмаляли ніжей пояса. Так, там хлопша обпалився об трубу. Я так розумію, ми зараз так само палимося. Ми зараз так, по-умному. Такі стріли ніхто б не пережив. Так, де ми? Почекайте, хвилиночку, треба дух перевести. Fabiano's market value is falling by the second. I had to get to Serrano before he dumped his stock. Сподіваюся, що тут не уже конец бы. Я б уже насамрэч адпачыў бы от такого экшена. These bastards look different. Tougher, more capable. They didn't look like Serrano's boys, but I could tell I was moving up the food chain. I hoped Fabiano wasn't going to be served up come feeding time. Так, я малю пэўнены, зараз нам далі сейф. Ведаеце што? Давайте на сёння скончым. Блин, сёння напружаныя ўзроўні такія былі ў Максе Пэйне. Давайте... Ну, я спадзяюсь, оно захавала. Но оно хутчэй за ўсё мусіць было захаваць менавіта на гэтым моманце. На гэтым мы сёння дакладна скончваем. Дзякуй усім, хто сёння прыходзіў. Не думаю, што шмат людзей было, хаця ў нейкі момант бачна, што нават 7 чалавек сёння прыйшло. Улічваючы час, я не здзіўлены. Тым больш, што заўтра ўжо працоўны тыдзень пачынаецца наступны. Таму што? Таму на сёння скончваем. Жадаю, зычу усім заўтра працоўнага тыдня прыемнага, а не як звычайна па панядзелках. Сёння адпачывайце, ужо час надышоў спаць, і ды я таксама хутка пайду. Дзякуй, Мабука, што ўвесь час тут заставалася, глядзела, як мы страляем і распаўсюджваем правасуддзе. Всё, дзякуй усім і да пабачэння. І, Нікуля, табе самы вялікі дзякуй. Таксама. Всё, усім да наступнага стрыму. Дзякуй вам.